Жанчына пайшла ў лес па грыбы. Бачыць, на дрэве вісіць вялікі кавалак бярозавай кары. Падышла яна, зазірнула ў сярэдзіну, аж там ляжыць голае дзіця і спіць. Жанчыне шкада стала дзіцяці, адвязала свой фартух, прыкрыла ім дзіця і адышлася, усё думаючы, чыё гэта можа быць дзіця і як яно сюды трапіла. Але не паспела яна адысці ад дзіцяці якіх 20 крокаў, як пачула: «Пачакай, кабета!» Яна азірнулася, бачыць, бяжыць да яе голая жанчына з распушчанымі валасамі. Гэта была русалка. Тая спужалася і хацела ўцячы, але русалка закрычала: «Постой, кабета! Спор табе ў рукі!» Дакранулася да рук жанчыны і знікла. Калі жанчына трохі адчулася ад пуду, вярнулася дадому. З тае пары яна пачала так працаваць, што ўсе дзівіліся, адкуль у яе бяруцца сілы. Гэта гісторыя з кнігі аж 1997 года з творамі беларускага фальклору пад назвай «Свяці, свяці, сонейка» выдавецтва «Юнацтва». І сённяшні наш выпуск прысвечаны беларускім русалкам. З вамі Алена Вахрамеева і Ганна Волынец. Вы слухаеце падкаст зялёнага партала пад кодавай назвай «Містычная Беларусь». Хоць, канешне, не зусім пра містыку, а хутчэй пра тое, як людзі раней разумелі прыроду і як мы сёння тлумачым міфы мінуўшчыны. У мінулых падкастах з серыі «Дзікі дэтэктыў» мы разбіраліся, чаму мядзведзя раптам вырашылі прадаваць, як балтыйскі ласось трапляе ў Беларусь на нераст і дзе знаходзяць сапраўднае каханне радзівілаўскія суслікі. Націснуць і паслухаць мінулыя выпускі можна ў правым кутку відэа. Беларускай міфалогіі русалкі ці не самыя вядомыя персанажы, а ўсё таму, што менавіта яны жылі побач з людзьмі. У гэтай гісторыі русалка дапамагае жанчыне, але чаму? Пра русалак ёсць стэрэатып, што яны нядобрыя і лепш іх сцерагчыся. Дэманічныя істоты жаночага роду, насельнікі азёраў і рэк, апісваюць іх фалькларысты. Па сёння ў Тураве кажуць, што не трэба ісці на рыбалку ў русальны тыдзень, бо русалкі зацягнуць да сябе рыбака, кагосьці з лепшых рыбалкаў мястэчка, найперш з ліку нехрышчаных. Сапраўды, такія выпадкі час ад часу здараюцца, калі нехта з рыбакоў топіцца ў русальны тыдзень. Гэтыя выпадкі ўваходзяць у вусную гісторыю мястэчка, як пацверджанне слушнасці забароны. Хаця тапельцы бываюць і ў іншыя поры года, і гэта ніяк не звязана з містыкай. Ой, ну не, русалкі не атаясамленне зла. Згодна з навукоўцамі-этнографамі, няма ўвогуле добрых ці дрэнных персанажаў. У іх ва ўсіх ёсць пэўны здаровы глузд, і з імі можна дамовіцца. Русалка можа і забіць, і дапамагчы. І ў традыцыйным светаглядзе русалкі з'яўляюцца ў памежных месцах, такім пераходзе з вады на сушу, з поля ў лес, ці нават з нашага свету ў тагасвет. Тады ў пэўным сэнсе русалкі такая памежная пераходная істота ад чалавека да містычнага свету. Істота ніжэйшага рангу, которая ўжо не чалавек і яшчэ не бог. Так, яны амаль адзіныя прадстаўнікі так званай ніжэйшай міфалогіі, у якіх ёсць нават уласнае свята – русальны тыдзень. Гэта звычайна канец вясны, прыкладна 8-й тыдзень пасля Вялікадня. Канец траўня, пачатак чэрвеня. І менавіта ў гэты час, калі ўсё пачынае расці і змяняцца, з'яўляюцца русалкі. Толькі давай дамовімся пра адну простую рэч. З русалкамі ўсё не так проста, як здаецца. А то зараз усе ўявяць сабе такую русалачку Арыэль на балоце. Вось як іх апісвалі на Гомельшчыне ў 90-х. Гэта з фільма «Празднікі, абычаі і абряды Палесья». Вони гуляють. Голі. І на їх цицьки залізні.
сама з вінком на голові. Ну, пра русалак ведаюць амаль усе, але пры гэтым рэдка хто можа дакладна сказаць, хто яны такія. Беларускія русалкі жывуць і ў вадзе, і ў полі, і ў іншых месцах, часам нават на могілках. Часам яны ўвогуле не маюць адносін да вады, яны сядзяць на дрэвах і балтаюць цалкам чалавечымі нагамі. Калі шчыра, я пра гэта ніколі і не чула, толькі чытала ў кнігах. Ёсць адчуванне, што басейны і цэнтралізаванае ацяпленне неяк паступова адсунулі русалак у катэгорыю культурных з'яў. Я, напрыклад, не вельмі веру, што русалка зацягне мяне ў жыта з канцамі. Ну, Алена, таму што ў цябе няма жыта. Наш максімум гэта гаршчок з жытам на балконе. Ну, давай шчыра. Ну, праўда. Пайду пасля запісу насею сабе жыта. Дык аб чым я? Ганна, у цябе ж былі запісы з апісаннем русалак у розных рэгіёнах Беларусі, так? О, так. Іх некалькі год таму зрабіў паблік у інстаграме «Гісторыя беларускага сэксу». Пачытаем па чарзе. Ну, давай. Русалкі зусім як звычайныя дзяўкі, толькі голыя. Малі доўгія да кален валасы, а самі былі вельмі прыгожыя. Жылі ў жыце толькі. Жыта іхнія косы. Жнеш жыта, рвеш іхнія валасы. І гэта ж не метафара. Людзі, напэўна, літаральна крыху асцерагаліся, што русалкі ў жыце сядзяць, каб яго пільнаваць, каб ніхто не тоўкся, не страсаў каласкоў. Навукоўцы лічаць, што русальны тыдзень мае непасрэднае дачыненне да стану расліннасці. У дахрысціянскі час гэты перыяд не быў прывязаны да адной даты кожны год, а быў рухомым і вызначаўся ступенню росту і квітнення раслін. Такі парадак захаваўся і ў часы хрысціянства. Час русалак надыходзіць, калі вегетацыя раслін набірае моц і набліжаецца да свайго піку. У гэты час, на пачатку лета, наступае каласаванне злакавых раслін, і русалкі – своеасаблівыя ахоўнікі жыта, што пільнуюць, каб ніхто ў гэты важны час каласавання жыта не таптаўся па полі і не псаваў яго. Яны ж сцерагуць і іншую расліннасць у полі і ў лесе, каб людзі не перашкаджалі прырозе ў час квітнення. Бо, напрыклад, травы на сена пачыналі касіць пасля русальнага тыдня, звычайна напрыканцы чэрвеня. Гэта было важна забяспечыць добрыя ўмовы для атрымання будучага ўражаю. Атрымаць добрае сена з розных зёлак, як і жыта, было жыццёва неабходна. То бок, калі ты лезеш у поле, ты не проста псуеш ураджай, ты яшчэ і камусьці там перашкаджаеш. А вось яшчэ адзін запіс, гэта з Любанскага раёна вёска Баянічы. Русалкі мой бацько пакойны бачыў. Сам бачыў. Коні ў пана пасвіў, аж яна выйшла. Цыцкі такія, кажа, што мне, кажацца, блішчуцтыя, як жалезныя, і валасы распушчаныя. Вось тут вельмі цікава. Столькі дэталяў, такіх вельмі чалавечых. Тыя русалкі ніколі не выглядаюць аднолькава, ты заўважыла? У адной вёсцы прыгожыя дзяўчаты, у другой ужо нешта такое, не зусім чалавечае. Ну, як быццам у кожнай вёсцы свае русалкі. Ну, вось і не дзіўна, правда, я б не здзівілася. Ну і не кажы. Насамрэч, гэта не зусім жарт, і такая варыятыўнасць можа быць патлумачана. Мы маем гісторыі пра русалак з вялікіх абшараў еўрапейскага кантыненту, і іх вобразы розныя, і ніхто не мог, скажам, паказаць цела русалкі. Чаму? Бо духі не мелі матэрыяльнага цела. У кожнай мясцовасці былі свае сведкі, тыя, хто бачылі русалак, і сведчанні адрозніваліся. Але русалак не маглі намаляваць з натуры тагачасныя мастакі, тым больш ніхто не мог паказаць дакладна іх фота. У пэўным сэнсе русалкі – гэта прадукт інтэлектуальнай дзейнасці чалавека, дапоўнены аптычнымі ілюзіямі, якія падладжаныя пад агульнапрынятую тут і зараз карціну свету. Пазней, у часы распаўсюду друкаваных крыніц, ды шыгароўчу тагачаснай тэрыторыі Беларусі даходзілі выявы марскіх русалак з рыбінымі хвастамі замест ног,
сірэны, марскія дзевы, то гэтая акалічнасць, магчыма, таксама паўплывала на вобразы русалак. Ну і апошняе з Іўя. Гарадзенская вобласць. Па вечарам, як сонца на захад, русалкі выходзяць на бераг з рэчкі. Маюць палова чалавека, палова рыбы, хвост. Хораша спяваюць з такімі харошымі галасамі, такія красівыя. Вось, дарэчы, гэта з хвастом, гэта акурат радзей бывае. Ну так, у большасці запісаў сапраўды яны з нагамі. А хвост, здаецца, гэта ўжо такая больш позняя гісторыя, кніжная, тыпу і ў нас была Арыэль з-пад Іўя. Канешне, цікава, як гэта было жыць у свеце, дзе людзі праўда вераць у русалак і вось усё такое. Дарэчы, Ганка, ты заўважыла, што цяплее зараз раней, нават у траўні, і на некаторых вадаёмах цвіценне вады праходзіць акурат калі русальчын тыдзень. Ой, дарэчы, так, у нас у Вілеце на вадасховішчы цвіценне было раней раз на год, пачыналася каля 15 жніўня. Я памятаю вельмі добра. А зараз і ў вёсну, і ў канцы лета там і мухі, і сунуцца ў ваду немагчыма. Ты ўся зялёная, валасы зялёныя. Магчыма, з часам вада робіцца настолькі мёртвай, што і русалкам там месца ўжо няма, і ахоўваць няма чаго. Цвіценне вады – галоўная відавочная праява эўтрыфікацыі. Эўтрыфікацыя – нармальны прыродны працэс, звязаны з пастаянным змывам у вадаёмы біягенных элементаў з тэрыторыі іх вадазбораў. Як яно працуе? У ваду ўвесь час трапляюць часткі раслінных і жывёльных арганізмаў альбо фрагменты глебы, змываюцца дажджамі ці падчас палаводдзя ў першую чаргу злучэння азота і фосфара. Дзякуючы ім, напрыклад, у вадзе развіваецца фітапланктон. Але калі біягенных элементаў у ваду трапляе шмат, то раўнавага парушаецца. Праблемы з вадой узнікалі ў людзей і ў старажытныя часы. Але з развіццём сельскай гаспадаркі, прамысловасці, ростам гарадоў, забруджванні значна перавышаюць паказчыкі, да якіх прызвычыліся водныя экасістэмы. Асноўная прычына эўтрыфікацыі – неапрацаваныя сцёкавыя воды жывёлагадоўчых комплексаў ці бытавыя прамысловыя сцёкі і змыванне ўгнаенняў з палёў. Эўтрыфікацыя дасягае такога ўзроўню, што гіне большая частка відаў флоры і фаўны вадаёма, а якасць вады пагаршаецца аж да яе поўнай непрыдатнасці для купання і пітнога водазабеспячэння. Калі верыць тым, хто тут жыў задоўга да нас, свет наогул быў уладкаваны інакш. У ім не было выразнай мяжы паміж жывым і нежывым. Камень мог мець характар, дрэва магло мець памяць, а вада – волю. І ўсе гэтыя істоты, яны былі не дзесьці там, а літаральна побач, і ў хаце, і ў двары, і ў полі, і ў вадзе. Ведаеш, гэта самае дзіўнае. Яны вось не толькі ў дзікай прыродзе, праўда? У паданнях русалкі могуць быць і ў садзе, і ў двары, і на могілках, і нават у хаце. Ну, то бок, атрымліваецца, гэта не пра геаграфію, проста мяжа паміж нашым і не нашым наогул вельмі умоўная. І вось, здаецца, нібыта ты жывеш не адзін і не заўсёды разумееш, а хто менавіта яшчэ ёсць у хаце. Але гэты нехта ведае ўсё пра цябе, што з табой было, што будзе. Дух месца быў звычайна, дарэчы, жаночага полу і сімвалізаваў і нараджэнне, і жыццё. І смерць. І яе таксама. Ёсць версія, што русалкамі станавіліся тыя, хто не цалкам пражыў сваё жыццё. Тапленіцы, дзяўчаты, дзеці, тыя, хто застаўся паміж сусветамі. У нас завтра воскресенье уже, Троица начинается, а та неделя, вся неделя русальный тиждень. Если кто помре на русальном тижне, он делается русалкой. Вот так. Ну, я помню, наша баба розказувала, що вмерла в одної дочка на русальному тижні. А у нас ткалися ондараки, ну, юбки такие шерстяные, сами прали, красили и шили. Ну, и та дочка любила так того ондарака, и та мать ее и не одела того ондарака. На смерть уже не положила. Ага. І от вона каже, та дочка, як тільки ніч, так рано мать встане, а той ондарак весь обросяний, задріпаний, висить. Та дочка на русальному тижні кожного вечора брала там його цього андарака, потім рано приносила і вішала її. І кажуть, у житах бачили цих русалок. Але ёсць і іншая думка, што гэта проста спосаб растлумачыць.
чаму людзі знікалі менавіта каля вады. Бо калі русалкі і жылі ў вадзе, то не проста, а ў месцах, з которымі нешта вельмі не так. Віры, глыбіні, стаячыя вадаёмы, балоты. Ну і не толькі ў вадзе. У запісах яны часта з'яўляліся каля твані, у нетрах, у сырых месцах, там, дзе зямля такая, ведаеш, ненадзейная, яна падманвае, і ты не заўсёды разумееш, куды ты ідзеш і ці выйдзеш ты адтуль тым самым чалавекам. У такой няпэўнай прасторы, сапраўды. Там і заблукаць лёгка, а і лепш увогуле без патрэбы не хадзіць. Ось заўважай, што ты вось такі асцярожны чалавек, который вельмі хоча ўсё патлумачыць. Магчыма, але ад гэтага ўсё не становіцца менш рэальным, я табе кажу. Я заўважаю, што адны і тыя ж гісторыі паўтараюцца ў розных месцах. Хаця не ўсюды аднолькава, вось давай пагаворым пра русальны тыдзень. Ну, вось у нас у маім дзяцінстве яго не было, і я пра такое нават не чула. Вот калі шчыра. І, напрыклад, у Панямоні нават самога русальнага тыдня магло не быць. Увогуле, русальны тыдзень – гэта, як мы ўжо казалі, канец вясны, пачатак лета. Ну, нельга не пагадзіцца, што гэта час, калі ўсё расце, і зямля літаральна змяняе свой стан. І менавіта ў гэты час з'яўляюцца русалкі. І менавіта ў гэты час людзі раптам пачынаюць сябе вельмі асцярожна паводзіць. Як быццам з'яўленне русалак – гэта сігнал, зараз трэба быць асцярожным. Нельга купацца, хадзіць да ракі аднаму, заходзіць у жыта пасля заходу сонца. Русалкі, здаецца, увогуле не жывуць у адным месцы. Яны з'яўляюцца там, дзе чалавеку ў нейкі момант лепш не затрымлівацца. І таму русалак праводзілі прэч ад людзей. Ну, камон, гэта ж не проста такія забароны. У запісах казалі, што русалкі сядзяць у жыце, каб ніхто не трусіў каласкоў, бо тады яны не льюцца, і русалкі цябе тут і зацягнуць, і будзе табе кепска, і ўсё такое. Ну, глядзі, калі турбаваць жыта, ураджаю проста не будзе. Менавіта ў той час турбаваць. А да адкрыцця бліжэйшага еўраопта яшчэ 1000 гадоў. Карацей, у гэты час адбываецца нешта, што робіць гэтыя месцы небяспечнымі альбо закрытымі для візітаў і з нейкіх іншых прычын, як ваду, так і жыта. Перыяд позняй вясны, пачатак лета ў прыродзе адзін з самых нестабільных. Мяняецца тэмпература вады, актывізуюцца мікраарганізмы, пачынаюцца працэсы цвіцення, узнікаюць новыя рызыкі як для чалавека, так і для жывёл. Пераход заўсёды небяспека, і асноўныя забароны супадалі менавіта з натуральнымі цыкламі. У традыцыйных супольнасцях такія перыяды часта маркіраваліся праз забароны і міфалагічныя вобразы, якія рэгулявалі паводзіны. На гэты час меліся спецыяльныя рытуалы і дзеянні, каб пераход адбыўся ўдала. Паводле мітаў пра русалак, гэтыя істоты рапіліся злымі духамі, калі людзі забываліся пра рытуалы. Дні ушанавання русалак парушалі часовыя забароны на карыстанне прыроднымі рэсурсамі. Я хачу зразумець, чаму менавіта ў гэты момант людзі пачыналі баяцца вады. Вось, але разумееш, у гэты момант з'яўляецца не толькі страх, але нейкая павага. Гэта звязана з адным істотным кампанентам народнай культуры. Бо народная культура і традыцыя гэта не толькі пра страх да кагосьці ці чагосьці, але і пра павагу таксама. Гэта розныя рэчы. Незгодная. У такіх гісторыях часта падкрэсліваюць, што духі месца без прычын не чапаюць. Калі не парушаеш правілаў, нічога не будзе. Ну так, да. Напрыклад, памятаеш, мы казалі, што русалку трэба спачатку ушанаваць, а потым выправадзіць. Дык вось, ушаноўвалі іх ніткамі і ручнікамі, каб яны, напрыклад, падтрымлівалі рост раслін. І самае цікавае, гэта ж не знікла, і гэта мяне здзіўляе. Ёсць вёскі, дзе дагэтуль праводзяць русалку. Ходзяць па вуліцы, спяваюць, абіраюць русалку. Гэтая традыцыя не скончылася. Цікава было б там, канешне, папрысутнічаць. Ведаеш, я чытала пра такое, рыхтуючыся да сённяшняга дня. А ці думала ты калі-небудзь, як традыцыйныя вобразы пранікаюць у штодзённасць? Пэўна, не. І як? Гэта вельмі дзіўны працэс. Калісьці, ну, напэўна, даўно уяўленне пра русалку было ў форме веры. І з гэтай кропкі людзі рабілі нейкія высновы пра перасцярогі. Потым з часам гэтыя перасцярогі трансфармуюцца ў ідэю, што проста так трэба, не задавай пытанні. А потым яшчэ пазней, калі ўжо ўсе пачынаюць забывацца, што гэта быў пласт веры, то
застаецца проста звычай, што так прынята рабіць. Напрыклад, не прынята купацца вельмі рана летам. І апошні прытулак традыцыйнай культуры, который застаецца, гэта культурны пласт, дзе вера ў духаў трансфармуецца ў вобраз Арыэль. Я, канешне, баюся ўявіць, як Арыэль выглядала 1000 год таму. Ну, але гэта было, сапраўды, даўней гэта было. Ты гэта кажаш, так нібыта няма ніякіх русалак. Ну, ведаеш, я часам думаю, я ў іх не веру, але калі б яны былі, яны б маглі валанторыць у Мінпрыроды. Ведаеш, лавіць браканьераў, усё такое, а не проста там на дрэвах сядзець і балтаць нагамі. Ну, тады шкада, што іх няма, што браканьеры іх не баяцца. Мы маглі б працаваць над культурнай адукацыяй браканьераў. Разам са штрафамі выдаваць ім зборнік беларускай міфалогіі. А ты сапраўды ў іх верыш? У браканьераў? Слухай, ну, як табе сказаць, я іх не бачыла, але мне вельмі не хочацца адмаўляць іх існавання, вось так скарэй. Мне так больш падабаецца. Русалкі нібыта нагадвалі, што наперадзе лета. Магла быць засуха альбо дажджы. І ў абодвух выпадках ураджай быў пад пагрозай. Духі прыроды дапамагалі людзям патлумачыць, чаму так, і давалі шанец залагоджваць, дамаўляцца, прымяняць рытуалы. Што мы ведаем пра забруджванне вады 2000 гадоў таму? Відавочна, выпадкі забруджвання былі. Напрыклад, па тэхналогіі выгатавання валокнаў з каноплі і лёну сцёблы раслін трымалі каля 2 тыдняў у вадзе, мачалі. Тады з іх выходзілі рэчыва, якія выклікалі забруджванне вады і атручванне рыбы і іншых жыхароў вадаёмаў. Таксама апрацоўка скуры была каля вады і патрабавала выкарыстання вады і выклікала яе забруджванне. Альбо фарбаванне тканіны, таксама крыніца забруджвання вады на мясцовым узроўні. Толькі свет змяніўся, і зараз небяспека уяўляецца ўжо ад саміх людзей з іх прамысловай дзейнасцю. Слухай, Ганка, у мяне ў працэсе размовы склалася даволі дзіўнае адчуванне. Ну, ты небяспечная. Ну, якое? Не, ну пачакай. Вось калі не адмаўляць усю гэтую містыку, а проста крыху адсунуць яе ў бок, не выкінуць, а менавіта адсунуць, раптам пачынае праступаць вельмі дакладная схема. Якая схема? Ты мяне пужаеш. Калі ўсё гэта сабраць, атрымліваецца дзіўная рэч. Ёсць перыяд, канец вясны, пачатак лета, калі вада пачынае паводзіць сябе не зусім нармальна. Не зусім нармальна. Так, у сэнсе. У сэнсе, там усё мяняецца, тэмпература іншая, падае кісларод, вада пачынае квітнець, з водарасцей вылучаюцца розныя штукі, і гэта ўжо не зусім тая вада, у якую ты заходзіў учора. Ну, і якія гэта штукі? Ты пра іх так асцярожна гаворыш? Ну, таму што таксічныя водарасці гучыць значна менш пераканаўча, чым цябе там зацягнуць. Я не ўпэўнена, але да, цяпер цябе разумею. Вось, і далей, глядзі, ёсць месцы, вада, стаячыя вадаёмы, поле, жыта, якія ў гэты час выглядаюць як звычайна, але на самай справе яны, як бы гэта, у працэсе такім, ці як сказаць? Ну, карацей, што гэта не той час, калі іх трэба наведваць. Ну так, так. І таму з'яўляюцца такія правілы, вельмі кароткія, не лезь, не турбуй, пачакай. Ну і ты лічыш, што без русалак гэта б не працавала? Я так думаю, што без такога вобразу гэта проста не запаміналася б. Калі табе кажуць, не хадзі там небяспечна, ты пойдзеш правяраць, сапраўды. А калі табе кажуць, там ёсць нехта, ты ўжо крыху тармазіш. Ну, то бок у канчатковым выніку ты згодная са мной. Я з табой згодная. Это дакладнае апісанне, так? Ну, мне так здаецца, што ключавое тут усё ж такі не ў страху. Так. А ў межах. Вось. Дарэчы, калі вярнуцца да пачатку пра цар прыроды ці яе дзіця, ты не заходзіш туды не толькі таму, што баішся, а таму, што ў нейкі момант пачынаеш адчуваць. Гэта не твая прастора цяпер. Што тут менавіта зараз чалавеку не месца. Ну так, вось. І калі ўжо зусім проста ты там лішняя, і, магчыма, табе пра гэта ўжо даўно намякалі.
Выпуск атрымаўся пра жыццё, пра смерць і пра зялёную ваду. Ёсць над чым падумаць. Сапраўды. Пішыце ў каментарах, ці даўно вы купаліся і дзе апошні раз чулі пра русалак. Таксама пішыце, ці зможам мы далей, як вы лічыце, жыць у гэтай логіцы, дзе чалавек не толькі карыстаецца прыродай, але і шануе яе. І не толькі таму, што баіцца мінпрыроды. Усім пакуль. Беражыце сябе і русалак. Да сустрэчы ў наступным выпуску.